Дзень добры, панове! Ішоў гэта я ішоў і дайшоў да мястэчка Чэрвень, што знаходзіцца ў Мінскай вобласці, Рэспубліка Беларусь. Дарэчы, Чэрвенем гэтае место завецца толькі з 1923 году, а раней называлася Ігуменам. Уся справа ў тым, што маладым уладам гэта назва падалася немоднай. Яны вырашылі перайменаваць Ігумен у Чэрвень. А чаму ў Чэрвень, а не скажам там у Ленінск, альбо Дзяржынск, Фрунзе, Калініна? Таму, што ў 1923 годзе у чэрвені месяцы Чырвоная армія выбіла адсюль замежных інтэрвентаў. Іх адсюль пайшлі, а я сюды прыйшоў. Ну што, панове, пойдзем паглядзім, як тут стасуецца старажытнае з сучасным. Ну, скажем так, ігуменскае з чэрвеньскім. Ну што, за мной? Недзе ў стагоддзі 12, калі нашыя продкі яшчэ пакланяліся перунам ды ярылам, вось сюды, у гэтыя мясціны, завіталі некалькі жанчын у чорным. Размаўлялі гэтыя жанчыны не па-тутэйшаму. І пакуль мясцовыя людзі думалі, чаго яны сюды прыйшлі, што ім тут трэба, гэтыя жанчыны закачалі свае рукавы і пачалі займацца зусім не жаночай справай. Яны пачалі валіць лес і складваць яго ў сцены. І няхай бы яны складвалі гэтыя сцены на нейтральнай тэрыторыі. А так яны распачалі будаўніцтва на паганскім капішчы. Ну як вам гэта падабаецца, таварыш Ярыла, а? Мясцовым жыхарам гэта, вядома, не спадабалася. Госці, канешне, добра, але ж мясцовыя традыцыі паважаць трэба. І вось яны вырашылі знайсці такога, паліглота, які б мог патлумачыць ім, што так, як яны робяць, рабіць не трэба. І вось доўга яны шукалі ці не ведаю, але знайшлі аднаго такога, бывалага падарожніка, які шмат дзе быў, і шмат чаго бачыў, шмат чаго ведае. І вось гэты падарожнік падышоў да жанчын і кажа: «Do you speak English?» Яны маўчаць. «Sprechen Sie Deutsch?» І зноў маўчаць. «То пани не разумеет, о чем я ее хочу расспросить?» І зноў яны маўчаць. Ён перабраў яшчэ шмат якіх моў, якіх, канешне, ведаў, аднак слова ад іх нават не дабіўся. І тады ён сеў на пянёчак так вось і задумаўся. І вось тады жанчына, пашкадавала гэтага гора-перакладчыка і прамовіла яму: «Монахас, апостолас, игуменас». Ён ускочыў, усё зразумеў і хуценька пабег да мясцовых жыхароў. Даражэнькія мае, даражэнькія, гэта ведаеце, хто прыйшоў? Монахус, монахас. Монахас, гэта па-нашаму, монахіня. Эндестей, Ферштейн?
Yes, ho, beautiful! Fish and chips! Ho! А вось з імі прыйшла ігуменас. Ігуменас сярод монахиняў ігуменя. А прыйшлі здалёк, ой, здалёк, з Грэцыю. Грэцыю гэта па-нашаму такі, невялічкі маленькі гарадок, які называецца Грэцыя. Вось яны адтуль прыйшлі сюды. А прыйшлі яны дзеля чаго? Ху, яны тут будуюць праваслаўны манастыр. Yes, ho, cheese, yes, ho, окей. Уяўляеце? Ферштейн? Yes, ho, цуд, фантастык. Ну і мясцовыя жыхары, вядома, усё зразумелі. Мужчыны ўспомнілі, што яны мужчыны, хаця гэта, дарэчы, было і не 8 сакавіка, і, закачаўшы рукавы, пайшлі дапамагаць монашкам дабудоўваць манастыр. Манастыр дабудавалі, аднак новую рэлігію прыймаць не захацелі. Ну, а што тычыцца пяруноў ды ярылаў, то іх проста ўзялі і пераставілі ў іншае месца. Але людзі палічылі, што хадзіць на паганскае капельшча ім вельмі далёка. І яны ўзялі, перанеслі ўсіх паганскіх багоў і паставілі іх пад сценамі манастыра. І на наступную ноч здарылася дзіва. Манастыр праваліўся пад зямлю. А на тым месцы, дзе стаяў манастыр, з'явілася возера, якое мясцовыя называюць дзікім возерам. І кажуць, што да гэтага часу там па начах чуваць царкоўны звон. Колькі я не пытаў у мясцовых жыхароў, што пасля ўсяго гэтага здарылася з ігуменяй, мне ніхто на гэта нічога не адказаў. Аднак мясцовыя жыхары настолькі любілі ігуменю, што сваё паселішча назвалі у гонар ігумені, ігуменам. Памяць аб ёй жыве і па сённяшні дзень, аб чым і сведчыць вось гэтая драўляная скульптура. Мясцовыя жыхары пачалі спраўляцца і побач з скульптурай ігумені будуюць не паганскае капішча, а касцёл. А вось што тычыцца летапісу, то ўпершыню ігумену згадваецца ў 1387 годзе. Уваходзіў ён тады ў склад мінскага павету Вялікага княства Літоўска і належаў шляхцічу Кіжгайлу, добраму сябру Вітаўта Вялікага. Аднойчы праязджаў праз гэтыя мясціны князь Вітаўт. Ну і, вядома, завітаў у госці да свайго сябра Кіжгайлы. Ну, селі яны за сталом у хаце, значыцца, выпілі па чарачцы кавы. Ну і Вітаўт распачаў такую размову. Слухай, Кіжгайла, што удумаў учудзіць гэты Ягайла? От галава якая! Ён сказаў, то у нашым вялікім княстве цяпер будзе толькі адна рэлігія – гэта каталіцтва. І што шматлікія нашыя землі павінны адысці да Віленска-каталіцкага біскупства. Ты ўяўляеш, што прыдумаў? Ну, ты ж разумееш, Кіжгайла, гэтых жа біскупаў карміць жа трэба, а? Кіжгайла ему кажа: Вітаўт, слухай. Знаеш што, Вітаўт? Лухта ўсё гэта. Я не ведаю, як ты, а я вось свой ігумен, дык нікому не аддам. Ты што гэта мы з табой селі тут пра палітыку? Давай мы лепей з табой, Вітаўт, пра кабет пагаворым. Вітаўт як у ваду глядзеў. Праз пэўны час ігумен, ігуменская воласць разам з усімі сёламі, маёнткамі, сялянамі, лугамі і палямі адышлі да Віленскага біскупства і належалі Віленскаму біскупству на працягу 400 гадоў. А падпісаў гэты указ, Вітаўт.
Вітаўт, калі стаў вялікім князем літоўскім. Што ж вы хочаце, панове? Палітыка ёсць палітыка. Калі ўжо пайшоў па гэтым шляху, дык ужо ідзі па ім да канца. Хаця ігумен на працягу 400 гадоў і належаў віленскаму біскупству, першы храм, які тут быў пабудаваны, гэта была пабудаваная праваслаўная царква нараджэння Пресвятой Багародзіцы. Ну, праўда, пазней гэту цэркву перарабілі пад уніяцкую. Пасля зноў перадалі праваслаўным вернікам, пасля зноў аддалі уніятам, пасля зноў праваслаўным, а пасля яна развалілася. На пачатку 19 стагоддзя было вырашана гэтую царкву аднавіць і зрабіць з яе саборную царкву. Дзеля гэтага нават дзяржава выдзеліла грошы. А ў памяць аб тых шматлікіх цэрквах было асвечана 2 алтары – свята-мікалаеўскі алтар і алтар Барыса і Глеба. У алтары было 28 абразоў, і па некаторых чутках сярод гэтых ікон была тая адна ікона, якую сюды прывезла з Грэцыі, з гары Афон сама ігуменя. Апошняе набажэнства ў саборы нараджэння Пресвятой Багародзіцы адбылося ў 1923 годзе. Што пасля здарылася, я думаю, вам тлумачыць не трэба, тут і так усё зразумела. Адным словам, доўгі час праваслаўныя вернікі ігумена не мелі свайго храму. А вось гэтая царква тут паўстала не так даўно, у гонар святога Мікалая. Когда поймешь умом, что ты один на свете, и одиночество дорога так длинна, то жить легко, и думаешь о смерти, как о последней капле горького вина. Для мира сделаю я много добрых дел, во веки вечные их не забудут люди. И если выйдет все, как я хотел, о милый Боже, мир прекрасным будет. Послав страдания на голову мою, послав отчаяние душе моей правдивой, пошли мне веру, я о ней спою, и дай мне силу, чтобы стать счастливым. Прыкладна ў той самы час, калі ў цэнтры ігумена распачалі будаваць праваслаўны сабор, то на ўскрайку ігумена распачалося будаўніцтва касцёла, уздвіжанне крыжа. У адрозненне ад сабору касцёл выглядаў так досыць сціпла, ён быў драўляны і, кажуць, пробашчаў ім нават не было. А пасля паўстання Кастуся Каліноўскага касцёл і наогул зачынілі, а ў 30-х гадах 20-го стагоддзя ён і наогул быў знішчаны. А зараз ігуменскія каталікі праводзяць набажэнствы вось у гэтым доме. Не ведаю, як у каго, але вось у шведскага караля з Беларусю звязаны не самыя лепшыя ўспаміны. Тут ён і пальчаткі свае згубіў, ледзьне напіўся атручанай вады ў Днепры, а аднойчы ледзьне ўтапіўся ў ігуменскім возеры. І вось мясцовыя мужыкі яго, як тую сабачку, за шкіркі узялі, выцягнулі з возера, абсушылі, накармілі і, кажуць, нават аўтографы ўзялі. Так што
Калі б не вось гэтыя ігуменскія мужичкі, то, магчыма б, Пётр I і не склаўся б як палкаводзец. Таму што калі б не яны, то на кім бы ён практыкаваўся пад Палтаваю? Абсушылі, накармілі і, кажуць, нават аўтографы ўзялі, аўтографы ўзялі, аўтографы ўзялі, аўтограф узялі. Куда идем мы с Пятачком? Большой-большой секрет. И не расскажем мы о том, о нет, о нет, о нет. Ну, до чего это я? Ну, недзе прыкладна вось так, напрыканцы 18-го стагоддзя і выглядалі тагачасныя тут чыноўнікі. Ну, не таму, што ім маці калісь у дзяцінстве чытала цудоўную казку пра Вінні-Пуха і Пятачка, а таму, што тут у ігумене быў настолькі цудоўны мед з грэчкі. Ах, смачны мед быў. Уся справа ў тым, што пасля другога падзелу Рэчы Паспалітай ігумен адышоў да расійскай імперіі і стаў цэнтрам ігуменскага павету. І тады, на той час тыя чыноўнікі вырашылі надаць ігумену герб. Яны доўга сядзелі, думалі, які ж павінен быць герб. Чым гэта ігумен такі выбітны? І вось адзін чыноўнік і кажа: я ведаю, чым ігумен адрозніваецца ад іншых мястэчкаў. Такі смачны тут цудоўны грэчкавы мёд, што абліжаш пальчыкі, лыжку, ўсё, што хочаш. Ну, все чыноўнікі з ім, вядома, пагадзіліся і вырашылі на гербе намаляваць нешта звязанае з мёдам. Ну, а паколькі рисаваць бочку меду на гербе як-то, неправільна, таму што гэта не стасуецца з правіламі геральдыкі. І тады вырашылі яны намаляваць пучок грэчкі, вакол якога раяцца 5 пчолак. Вось так герб і выглядае. Калі вы, гэтак жа, як і я, раптам завітаеце ў чэрвень, вы не будете адчуваць сябе адарванымі ад жыцця, бо па тэлефоне мабільнай сувязі МТС вы можете нават адсюль дзяліцца сваімі ўражаннямі, мяняць свае планы, прыдумляць новыя прыгоды, бо што трэба для поўнага шчасця? Толькі трымаць руку на пульсе жыцця. Некаторыя наіўныя людзі па сённяшні дзень думаюць, што ідэя аб стварэнні падводнай субмарыны прыйшла ў галаву фантасту Жюль Верну альбо амерыканцу Роберту Фултону. Ха-ха, 3 разы. На самай справе самым першым чалавекам у свеце, хто прапанаваў зрабіць падводнага чоўна з металу, быў наш беларускі хлопец родам з ігуменскага павету Казімір Чарноўскі. І зрабіў ён чарцяжы гэтай падводнай субмарыны не дзе-небудзь у майстэрні, а калі быў вязнем Петрапаўлаўскай крэпасці. І у яго не было на той час ніякіх там пад рукой ні інструментаў розных, там ні кніг, ні даведнікаў, а толькі пяро, чарніла, папера і светлы розум. Гістарычная даведка, інфармацыя да роздуму.
Чарноўскі Казімір Гаўрылавіч, адзін з вынаходнікаў падводнага чоўна, нарадзіўся ў 1791 годзе ў маёнтку ігуменскага павету. Шляхціч у 1812 годзе пераехаў у Францыю. Там уступіў у арганізацыю «Патрыятычнае таварыства». У 1824 годзе паступіў у Петербургскую медыка-хірургічную акадэмію. У 1829 годзе арыштаваны за прыналежнасць да рэвалюцыйнага таварыства, зняволены ў Петрапавлаўскай крэпасці, пераведзены ў Шлісербургскую крэпасць. У 1834 годзе высылка ў Архангельск. У 1839 годзе за падрыхтоўку паўстання і спробу уцячы за мяжу арыштаваны і высланы ў горад Сарапул Вятскай губерніі, дзе і памёр. Сусветныя дасягненні. Прапанаваў будаваць човен цыліндрычнай формы, металічным корпусам і рухомым пераскопам. Ідэю Чарноўскага ажыццявіў уражэнец Віцебскай губерніі генерал-ад'ютант Шыльдар, які ў 1834 годзе пабудаваў металічны падводны човен. Таленавіты, эксцэнтрычны, мэтанакіраваны, па некаторых чутках, сапраўдны вынаходнік. Як жа здзівіўся расейскі цар Мікалай I, калі ён ад дзяржаўнага злачынцы атрымаў не прашэнне аб памілаванні, а чарцяжы падводнага чоўна. Не, Мікалай I, азнаёміўшыся з чарцяжамі, не даў вольную вязню, а наадварот загадаў яго перавесці ў турму, дзе больш жорсткія правілы. Ён сказаў, мастак павінен быць галодным, і тады Казімір Чарноўскі выдасць яму яшчэ больш геніяльныя праекты. Максім Богданович лічыцца адным з самых лірычных паэтаў Беларусі. З ім звязваюць Мінск, таму што ён там нарадзіўся, Ракуцёўшчыну, таму што ён там напісаў шмат вершаў, і Ялту, дзе ён памёр і дзе пахаваны. Аднак мала хто ведае аб тым, што вось гэтае мястэчка, ігумен Чэрвень, таксама мае дачыненне да паэта. Уся справа ў тым, што ў 1882 годзе малады настаўнік Адам Богданович, бацька паэта, тут пазнаёміўся з Марыляй Мякотай, якой на той час было ўсяго толькі 13 гадоў. Вось тут яна нарадзілася, тут яна і расла. Адам Богданович нават падумаць не мог, што адносіны вучаніцы і настаўніка перарастуць у нешта большае. Дзяўчынка Марылька вырасла, скончыла Александраўскую вучэльню, што ў Менску. І вось аднойчы на мінскіх вулачках Марыля сустрэла свайго першага настаўніка Адама Богдановича. Привет. Пазнала? І я цябе пазнаў. Ну, адным словам, яны зразумелі адно другога, пабраліся шлюбам. Праз некаторы час у іх нарадзіўся спачатку адзін сынок, пасля другі сынок, якога яны назвалі Максімам. І вось хто ведае, магчыма, калі б не гэтая лёсаносная сустрэча вось тут у ігумене, ці нарадзіўся б на Беларусі паэт Максім Богданович. І хаця ўжо больш за 80 гадоў ігумен называюць чэрвенем, мясцовыя жыхары не страцілі надзею вярнуць старажытную, так палюбіўшуюся ім назову ігумен. І таму нават свае крамы называюць не чэрвеньскія, а ігуменскія. Думаю, што гэты дзядзька нават не здагадваецца, у якое наступнае мястэчка я накіроўваюся. А можа, ведае ды маўчыць? Маўчы ціхенька. Дык вось, тое мястэчка, у якое я накіроўваюсь, назова яго пайшла ад вялізнага камня. Кажуць, што той камень там ляжыць і па сённяшні дзень, а яшчэ там у свой час Напалеон Банапарт забыў капялюш. Ведае, адчувай, ведае, ды маўчыць. Што? І вы ведаеце, дзе капялюш? Ой,
дзе знаходзіцца гэтае мястэчка? Тады не маўчыце, а хуценька тэлефануйце па нумары 80172 90 28 71. І таму, хто першым дасць з вас правільны адказ, я прэзентую падарунак. Ну, не напалеонаўскі скарб і не свой капелюш, а зусім іншы падарунак. Бацька Максима Богдановича, Адам Богданович, збіраў беларускі фальклор. Ён хадзіў па вёсках, запісваў розныя прыказкі, прымаўкі. І вось, кажуць, адну байку ён запісаў вось тут, у ігумене. Значыцца, сядзяць два мужыкі гэта ў хаце за сталом. Ну і раптам дождж пачаўся. І з даха баўдыраў і пачало капаць на стол. Ну і тады госць кажа: слухай, дзядзька, чаго ты гэта дах свой не залатаеш? А як я яго буду латаць, калі дождж на вуліцы? Як жа я палезу туды? Ну дык ты палезь, ды залатай яго, калі дажджу нямае. А калі няма дажджу, дык на халеру латаць яго. Жадаеш нам, панове, каб у нас заўсёды быў добры дах над галавою і на плячах, а таксама моцныя здаровыя ногі, каб адпраўляцца ў падарожжы. Таму што цікавых гістарычных мясцін у нас на Беларусі не злічыць. Да сустрэчы, панове!